Шестюк. Номер 14 Шериф Жимо. Номер 15 капитан команды Валерий Бочаров. Номер 17 Данила Нечаев. Номер 23 Дмитрий Поспелов. Номер 24 Сергей Волков. Номер 28 Кирилл Черноов. Номер 98 Матвей Светинский. Главный тренер футбольного клуба «Батэ» Кирилл Альшевский. Сегодняшний матч обслуживает судейская бригада в составе. Главный арбитр Вадим Ленковский, город Минск. Его помощники Андрей Филиппович, город Минск, и Сергей Михайленко, город Заславль. Резервный арбитр Вячеслав Шевенец, город Смотревичи. Инспектор матча Владимир Кузьмин, город Минск. И делегат матча Игорь Цаплюк, город Минск.
Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Барысаўскі стадыён гарадскі. Сёння 7 лістапада у чырвоны дзень календара вітае усіх аматараў нашага футбола на кубкавым матчы 1/8 фінала паміж барысаўскім БАТЭ і футбольным клубам Астравец. Чакаем мы пакуль прагучыць дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь і будзем пачынаць размаўляць пра футбол. Пакуль ідуць у нас усе падрыхтоўкі, з'явіліся каманды на футбольным полі і чакаем мы апошніх імгненняў да таго, як прагучыць гімн і прагучыць свісток галоўнага рэферы. Пакуль што барысаўчане агучваюць намінацыі і ўзнагароды для сваіх футбалістаў. Дмітрый Антилевскі атрымлівае ўзнагароду лепшага футбаліста-кастрычніка не толькі для барысаўскага БАТЭ, але і ва ўсёй вышэйшай лізе. Дакладна, Дмітрый Антилевскі апошнімі матчамі вельмі яскрава і якасна сябе праявіў. Ігор Цаплюк уручыў Антилевскаму ўзнагароду ад Федэрацыі футбола. І мы з вами будзем слухаць дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь. Прагучаў у нас з вами дзяржаўны гімн і такое пачуццё, што гісторыя вяртаецца сёння ў горад Барысаў, бо барысаўскі БАТЭ у кубкавым супрацьстаянні, як калісьці ў свае часы ў лізе чэмпіёнаў прымаў той жа Валюр, той жа кіпрскі АПЛ і іншыя клубы з усіх кропак Еўропы, сёння будзе прымаць клуб з адной з далёкіх кропак Беларусі. Футбольны клуб Астравец, прадстаўнік першай лігі, сёння прыехаў на барысаўскі гарадскі стадыён. Менавіта гарадскі сёння з'яўляецца дамашняй арэнай барысаўскага БАТЭ, што вельмі сімвалічна, бо усе тыя перамогі, дзякуючы якім БАТЭ вядома не толькі ў Беларусі, але і па ўсёй Еўропе, па ўсім свеце каваліся менавіта тут на гарадскім. Будзем мы сачыць за тым, як каманды правядуць сённяшні кубкавы матч. Чакаем мы, канешне ж, яскравага футболу. І, дарэчы, такая вось цікавостка. Сёння у варотах БАТЭ будзе гуляць не Вячаслав Дергачоў, не Андрей Кудравец, а Александр Гутар, які нядаўна вярнуўся ў Барысаў са свайго казахскага ваяжу. У свае часы сыходзіў Александр з велізарным скандалам з барысаўскага БАТЭ, паспеў падарыць каску і фанатам мінскага Дынама ў свае часы, узяўшы серыю пенальці з Red Bull Зальцбург. Але гэта ўсё гісторыя, гэта ўсё ўспаміны. А ў нас з вами 2023 год, 7 лістапада, матч 1/8 фінала Кубку Беларусі, БАТЭ Барысаў, футбольны клуб Астравец. Распачаўся матч, даў свісток галоўны рэфер з Мінска Вадзім Ленкоўскі, і мы з вами будзем назіраць за футболом. Амаль адразу пяройдзем мы з вами да стартавых складаў. Пачнем, канешне ж, з гаспадароў. З барысаўскага БАТЭ, клуб, які здолеў выйсці са свайго крызіса, выйсці з той ямы, у якой БАТЭ знаходзіўся апошнімі месяцамі. І, ў прынцыпе, калі б мне яшчэ ў верасні хтосьці сказаў, што БАТЭ будзе ў адным пункце ад трэцяга месца, пераможа мінская Дынама, ну, ведаеце, я б не паверыў. Але факт ёсць факт, дзве перамогі у
двух апошніх матчах. Вельмі упэўненая у такім валявым стылі перамога над Слуцкам 4-3 з хетрыкам Дмітрая Антилевскага і перамога на стадыёне Дынамо ў беларускім класіка над сваімі вечнымі супернікамі з мінскага аднайменнага ж Дынама. 1-0, дзякуючы таксама голу Дмітрая Антилевскага. Цяпер кубкавая справа, БАТЭ Астравец, і мы з вами будзем пераходзіць да складу барысаўскай каманды. Пачнем з пазіцыі галкіпера. Ужо мы з вами сказалі, што там гуляе Александр Гутар. І вось атака барысаўскага БАТЭ разгортваецца левым краем, але Астравец ад гэтай самай атакі адбіваецца і пераходзіць у свой наступ. Звяртаемся да ліній абароны барысаўскага клуба. Шэрыф Жымо нумар 14, Александр Мартынаў 4, Даніла Нечаев нумар 17 і Матвей Свідзінскі 98. Гэта лінія абароны Барысава. Што цікава, Даніла Нечаев уже не першую гульню дзейнічае на пазіцыі цэнтральнага абаронцы. Па сутнасці, адзінае, што змянілася, гэта тое, што Руслан Хадаркевіч застаўся сёння ў запасе. Яшчэ адзін момант можа быць у БАТЭ, але не далятае да адрасата. Гэты навес Кірыл Петрович Альшэўскі на вашых экранах разам са сваімі асістэнтамі Александром Лісоўскім і Владзімірам Невінскім. Много крытыкі на Альшэўскага вылілася па ходзе гэтага сезона, але такое пачуццё, што напрыканцы БАТЭ пачынае выпраўляцца. Пра паўабарону таксама пагаворым. Валерый Бачароў, капітан каманды нумар 15, разам з ім Кірыл Чарнаок 28, Мікіта Некрасаў 7, і наперадзе гуляюць у нас Дмітрый Падстрэлаў і Александр Шастюк. Забыліся сказаць, канешне, мы з вами пра Кірыла Чарнаока 28 нумара. І можам мы пабачыць пакуль што па першых хвілінах, што такое пачуццё, што БАТЭ ў 4-4-2 будуецца. Мось момант у БАТЭ, удар па варотах, і гэта 1-0 для барысаўскага клуба ўжо на трэцяй, на пачатку 4-й хвіліны матча, і адкрывае лік БАТЭ ў гэтым супрацьстаянні. Не паспелі мы нават сказаць пра склад Астраўца, але барысаўскі БАТЭ забівае мяч у вароты суперніка. Александр Шастюк адкрывае лік у супрацьстаянні. Нічога не мог зрабіць Владзімір Лойка. Добрая перадача з-па-за межаў штрафной, галавой гуляе Шастюк, і гэта 1-0. Асістэнцкім балам у гэтым супрацьстаянні адзначаецца Матвей Свідзінскі. Будзем глядзець за тым, як будзе працягвацца гэта супрацьстаянне, але БАТЭ робіць велізарную заяву на праход далей такім хуткім голам. І, дарэчы, бачым мы, што БАТЭ расстаўляецца ўсё ж такі па 4-3-3, дзе Чарнаок, Бачароў і Волкаў, гэта цэнтр паўабароны, дзейнічаюць на пазіцыях вінгераў Некрасаў і Падстрэлаў, у цэнтры нападу Шастюк. Пераходзім да склада футбольнага клуба Астравец. Владзімір Лойка, галкіпер нумар 35, абарона 62. Алексей Белевич 11, Владислав Есюкевич 47, Владислав Белашевич 88, Дмитрий Герман. Паўабарона астравецкай каманды нумар 25, Владислав Яцкевич, нумар 9, Денис Хвастович, нумар 10, Ягор Сямёнаў, нумар 4, Ягор Шашко, і вось Александр Гутар з мячом сустрэўся. І пара нападаючых, 20, Андрей Чухлей, 8, Кірыл Ганчарык. Галоўныя трэнеры каманд Кірыл Альшэўскі, Юрый Каратай адпаведна. Колеры цішотак у БАТЭ жоўта-сіні, традыцыйны, у Астраўца бела-зялёны. І вось атака барысаўскай каманды зноў жа разгортваецца на вароты суперніка. Астравец мяч перахапляе, паляцелі наперад хлопцы у белай форме, але не дайшла перадача да Владислава Яцкевіча. Дарэчы, зараз Яцкевіч менавіта дзейнічае на пазіцыі цэнтра форварда, ніжэй пайшоў па пазіцыі Кірыл Ганчарык. Дарэчы, вось зараз Кірыл змясціўся нават на пазіцыю крайняга абаронцы. Спробу удару па варотах, але гэтую спробу перахапляюць футбалісты Астраўца. Вадзім Ленкоўскі не ўключаецца ў гэтую гульню. І, дарэчы, прадставім мы брыгаду арбітраў. Прадстаўляе яна ўся Мінск і Мінскую вобласць. Вадзім Ленкоўскі галоўны, горад Мінск, Андрей Філіпович, Мінск. Яго асістэнт, другі асістэнт Сергей Никоненко, Заслаўя. Чацвёрты арбітр Владислав Шарамет, горад Смалявічы.
І вось момант можа быць у Астраўца. Падача ў штрафную, але не даходзіць мяч да Ганчарыка. Даніла Нечаю вельмі упэўнена яго выбівае па-за межы поля. І будзе вуглавы на карысць барысаўскага БАТЭ. Інспектор гульні Владимир Кузьмін, мінскі дэлегат АБФФ Ігор Цаплюк таксама прадстаўляе сталіцу нашай дзяржавы. Ягор Сямёнаў пайшоў падаваць гэты мяч з вуглавога. Дарэчы, скажам мы з вами, што Астравец і БАТЭ ніколі ў сваёй гісторыі не сустракаліся. Ідзе падача на бліжэйшую стойку. Даходзіць гэты мяч да Ясюкевіча, удар па варотах, але Александр Гутар вельмі надзейна дзейнічае на лентачцы сваіх варот. І зноў жа кажам мы пра вяртанне гісторыі. Александр Гутар на гарадскім — гэта сапраўды такая вось ностальгія для заўзятараў БАТЭ мінулых часоў. І вось зноў жа барысаўчане ў сваёй атацы знаходзяцца. Вельмі упэўнена пакуль што БАТЭ дзейнічае па першых хвілінах гэтага матча. Пайшла перадача ў штрафную, але Астравец ад гэтай атакі суперніка адбіваецца. Стандарт для Барысава мы пабачым. Пайшоў Дмітрый Падстрэлаў рыхтаваць гэты вуглавы. Пайшла падача на бліжэйшую стойку, адбіваецца Астравец. І мы з вами бачым зноў жа, як Александр Гутар сустракаецца з мячом. БАТЭ выйграе пасля першых 7 з паловай хвілін з лікам 1-0. Хуткі гол здолелі забіць падначаленыя Кірыла Альшэўскага, але паглядзім за тым, як Астравец праяўляе сябе ў астатнія хвіліны матчу. Ёсць вельмі вопытныя футбалісты ў складзе каманды Юрыя Каратая і Сергея Крата. І будзем мы з вами глядзець за гэтым матчам. Ідзе закід наперад. Астравец, здавалася б, пераходзіць у сваю атаку, але парушэнне правілаў супраць Александра Мартынова. І пайшоў Уладзіслаў Яцкевіч выбачацца перад сваім апанентам. Заваліў на газон Мартынова. Яцкевіч не па правілах, і вось зараз толькі малады абаронцы барысаўскай каманды уздымаецца на ногі. Дарэчы, пыталіся у Кірыла Альшэўскага на прэс-канферэнцыі пасля матча з мінскім Дынама пра менавіта маладых футбалістаў. І вось менавіта Мартынова Альшэўскі асабіста адзначаў, бо Александр яшчэ па ходзе гэтага сезона уварваўся у асноўны склад БАТЭ, стаў там неад'емлемай частку гэтай самай цэнтральнай лініі абароны. Цяпер ужо і Мацвей Свідзінскі уваходзіць у асноўную абойму. Ёсць і таксама прадстаўнікі дубля ў сённяшнім складзе. Той жа Алесь Сахончык, той жа Вадзім Кісялёў. Дарэчы, Кісялёў ужо больш за 20 мячоў у чэмпіянаце дублючых складаў забіў, але пакуль што шанец у галоўнай камандзе БАТЭ не атрымаў. Астравец пераходзіць у сваю атаку, пераходзіць праз вертыкалізацыю футбола, але Даніла Нечаяў на сваёй роднай пазіцыі флангавага абаронцы дзейнічае вельмі упэўнена, дае перадачу на Александра Гутара і страхуе зараз Мацвея Свідзінскага, які даволі высока гуляе ў сённяшнім матчы. І, дарэчы, паспеў азначыцца выніковым дзеяннем. А мы з вами будем глядзець за яшчэ адной атакай барысаўскай каманды. Разгортваецца наступ левым краем. Пайшла перадача ў цэнтр. Там валодае мячам Кірыл Чарнаок. Чарнаок ніжэй гуляе на свайго партнёра. Быў гэта Мацвей Свідзінскі. Зноў жа ён мяч атрымаў ужо ад Дмітра Падстрэлава. Свідзінскі на Бачароў. Бачароў валодае мячам капітан БАТЭ. І, дарэчы, Валерый Бачароў — гэта наступны футбаліст, які сыдзе з Барысава. Ужо ёсць дамова з Уралам з Екатеринбургу, куды узімку адправіцца капітан барысаўскай каманды. І, ў прынцыпе, Віктор Михайлович Гончаренко сабраў у Екатеринбургу такую вось беларускую дыаспору. Ёсць там Ягор Філіпенка, ёсць Дзяніс Шарбіцкі, Владзіслаў Малькевіч, і прыедзе туды яшчэ і Валерый Бачароў. Таму Екатеринбург можна будзе лічыць такім вось філіялам Беларусі ў расійскай прэм'ер-лізе. І гэта ўсё пад размовы пра тое, што трэба інтэграваць нашыя клубы ў
расійскія чэмпіянаты, якія ходзяць у кулуарах, якія даносяцца са сродкаў масавай інфармацыі. І вось Екатеринбургскі Урал яшчэ да усялякіх размоў на ўзроўні міністэрства пачаў займацца інтэграцыяй беларускіх футбалістаў у расійскую прэм'ер-лігу, збіраючы такую вось, як мы казалі, беларускую дыяспору. Падстрэлаў мячом валодае, аддае перадачу на Матвея Свідзінскага, Свідзінскі. Далей на Бачароў, Бачароў. Далей разгортвае наступ праз Мартынова, валодае Батыя мячом і, па сутнасці, нічога амаль не дае стварыць супернікам каля варот Александра Гутара, акрамя той спробы, калі Астравец падаваў мяч з вуглавога, калі прабіваў Владзіслаў Ясюкевіч, мы, па сутнасці, нічога і не пабачылі ў выкананні прадстаўнікоў горада Атамшчыкаў, але пакуль што адчуваецца розніца ў класах, адчуваецца розніца ў дывізіёнах, і нягледзячы на тое, што у Астраўца вельмі вопытны склад імёны, з якога добра ведаюць і памятаюць заўзятары і вышэйшага дывізіёну, але ўсё ж такі ёсць розніца, ёсць адчуванне, што Батэ ўсё ж такі класам вышэйшы. Працягвае барысаўскі клуб мячом валодаць. Мы з вами сочым за тым, як Даніла Нечаев робіць гэта ў цэнтры поля, дае перадачу ніжэй на Мартынова. Мартынаў зноў жа становіцца аб'ектам для парушэння правілаў. І будзем далей глядзець за тым, як Батэ пачынае гульню. Пасля стандарта 13-я хвіліна у нас з вами ідзе, 1-0 на карысць барысаўскай каманды. І даволі спакойна Батэ вядзе гэты матч. Яшчэ адна атака барысаўскай каманды разгортваецца левым краем атакі, і Астравец зарабляе аут на сваю карысць. Не здолеў Мікіта Некрасаў гэты мяч захаваць у гульні. Дарэчы, кажучы пра скрыжаванні, пра тое, як звязаныя паміж сабой футбалісты абедзвюх каманд, быў прыгажэйшы эпізод да пачатку матча, калі ішлі Батэ і Астравец у распранальныя пасля размінкі. Ягор Сямёнаў і Руслан Хадаркевіч вельмі цёпла павіталі адзін аднога, абняліся, пра нешта паразмаўлялі. І скажу я вам, што калісьці гэтыя два футбалісты выступалі ў складзе адной каманды летні 10 год таму, у 2015 годзе будучы футбалістамі футбольнага клуба Смалявічы. І вось дагэтуль падтрымліваюць адносіны паміж сабой Ягор Сямёнаў і Руслан Хадаркевіч. Сёння сустрэліся, паразмаўлялі, магчыма, успомнілі стары слаўны час. Но пакуль што Астравец у нас з вами спрабуе перайсці ў атаку. І недакладная перадача ў бок Алексея Белевіча перарывае гэтае намаганне. Барысаўскі Батэ адказвае свайму суперніку. Дмітрый Падстрэлаў паскараецца па фланзе, атрымлівае мяч, пракідвае праз Ясюкевіча. Шасцюк. Спроба закіду у брамніцкую, але Владзімір Лойка забірае мяч у рукі. Дарэчы, галкіпера Астраўца можна павіншаваць з прайшоўшым днём нараджэння. 4 лістапада Владзімір Лойка святкаваў свой 24-й дзень народзінаў. Такое вось невялічкае свята, але сёння трэба працаваць, сёння трэба многа чаго зрабіць, каб Астравец здолеў адгуляцца, утрымаць сваю каманду у гульні. І бачым мы, што калі па першых хвілінах Астравец сядзеў на сваёй палове поля, то пасля хвіліны 10-й асмялелі прадстаўнікі горада Атамшчыкаў. Такое пачуццё, што адаптаваліся да гарадскога стадыёну ў Барысаве, пачулі сваіх заўзятараў, і пачынае Астравец усё больш актыўна атакаваць. Знаходзіцца на палове поля Батэ. Ганчарык аддае перадачу на Германа. Герман далей будзе пераводам праз фланг гуляць на свайго капітана. Гэта Владзіслаў Яцкевіч. І вось атака яшчэ адна. Астраўца разгортваецца, далёкі удар, але па-за межамі створу ляціць мяч, і гэта яшчэ адзін падыход астравецкіх футбалістаў да варот Александра Гутара. Батэ вельмі пакуль упэўнена вядзе гульню, але вось такія моманты пачынаюць узнікаць у Астраўца. Нагадаем мы шлях каманд у Кубку Беларусі. Для Астраўца ўсё пачыналася ў 1:32 фінала, дзе быў цяжкі выезд, цяжкі з пункту погляду лагістыкі ў Магілёўскую вобласць, у горад Горкі.
Але Астравец здолеў там перамагчы. Лік 0-1 быў зафіксаваны. Потым калектыў з Гродзенскай вобласці атрымаў супернікі ў 1-16 сваіх суседзяў са Смаргоніі. І Астравец на сваім АСК стадыён здолеў перамагчы з лікам 2-0. Сенсацыя такая. 1-16 кубка. Не самая вялікая, але ўсё ж таки сенсацыя. Быў там ўсё ж таки, скажем таким англійскім словам, фейл футбольнага клуба Гомель у супрацьстаянні з Асіповічамі. І вось Батэ яшчэ одну атаку разгортвае. Удар па варотах, але Лойка гэты мяч забірае ў рукі. Ну а барысаўскі Батэ на стадыі 1-16 фінала прымаў удзел у супрацьстаянні з калектывам другой лігі, паехаў на выезд у Віцебскую вобласць, у горад Міёры, і там здолеў дасягнуць гістарычнай перамогі, найвялікшай у гісторыі кубкавых супрацьстаянняў барысаўскага Батэ. З лікам 0-13 скончылася тая сустрэча на карысць гасцей. І, ў прынцыпе, нягледзячы на лік Кірыла Альшэўскага, за тую сустрэчу многа крытыкавалі за тое, што асноўны склад супраць футбалістаў другой лігі выпусціў Кірыл Петрович, але гэта ўсё гісторыя, гэта рашэнне трэнера. Ну а Астравец у нас мае права на яшчэ адзін стандарт. Падыходзіць да сканчэння ў нас 1/8 фінала, якая пераносілася з-за ўдзелу беларускіх каманд у Еўракубках. Можем мы з вами сказаць, што у веснавую стадыю ўжо выйшлі амаль усе, хто хацеў выйсці і хто мог выйсці. Толькі вось Батэ і Астравец змагаюцца за апошнюю пуцёўку. Падача ў штрафную з вуглавога. І працягвае Батэ разгортваць сваю контратаку. Можа быць зараз небяспечна каля варот Уладзіміра Лойкі, калі паспее Батэ гэтую атаку разгарнуць. Открываецца на далёкім краі Александр Шасцюк. Перакідвае галкіпера. Здавалася б, Дмітрый падстрэлу, але Уладзімір Лойка надзейна гуляе на выхадзе і не дазваляе падстрэлу ўсё ж такі скончыць гэтую атаку забітым голам. Паглядзім паўтор гэтага эпізода. Няма ніякага становішча па-за гульнёю падстрэлава. Занадта далёка адпусціў ад сябе мяч, дазволіўшы Лойку выйсці і перарваць гэтае атакуючае намаганне. Скажем мы з вами, што у веснавую стадыю кубка паспелі выйсці Іслач, Салігорскі Шахцёр, футбольны клуб Віцебск, футбольны клуб Мінск, Мінская Дынама, Торпеда Белас і Нёман. Ну і мы чакаем апошняга прадстаўніка 1/4 фінала, які сёння у нас вызначыцца, і паглядзім, ці будзе у горадзе над Бярэзінай сенсацыя. Ганчарык мяч атрымлівае, здавалася б, але ўсё ж такі уступае барацьбу Кірыл з Мацвеем Свідзінскім. Гэтую барацьбу вёл Кірыл да апошняга метру футбольнага поля, але ўсё ж такі сышоў гэты мяч па-за межы, прычым сышоў ад Кірыла Ганчарыка. І Александр Гутар перадачай на Александра Мартынова, на свайго цёзку, пачынае атаку сваёй каманды. Жымо зноў жа на Мартынова гуляе івуарыец. Нечаеў. І мы з вами сочым за разгортваннем атакі барысаўскай каманды. Добрая перадача наперад, але Астравец мяч перахапляе. І парушэнне правіл з боку футбалістаў Батэ фіксуе Вадзім Ленкоўскі. І ведаеце, гледзячы у пратакол Батэ, у складзе лаўкі запасных многіх асноўных футбалістаў мы знаходзім таго ж Дзяніса Лапцева, Артёма Канцавога, Дмітрая Антилеўскага, Руслана Хадаркевіча, Вячаслава Дергачова. І чакае барысаўскі Батэ аднаўлення сваіх траўмаваных, таго ж Кудраўца, таго ж Дзяніса Грачыхі. Пасідзі Банэ пакуль што ёсць пытанні, пра што гаварыў Кірыл Петрович Альшэўскі на прэс-канферэнцыі супраць мінскага Дынама.
І мы з вами глядзім ужо за тым, як Астравец спрабуе разгарнуць сваю атаку, атрымлівае па твары Шэрыф Жымо, і гэта парушэнне правілаў. Трымаецца за грудзі Жымо. Здавалася спачатку з нашага ракурсу, што па галаве атрымаў, але ўсё ж такі не. Ніжэй галавы пайшоў гэты удар суперніка, і парушэнне правілаў фіксуе мінскі арбітр. Аднаўляецца пакуль што Жымо. Сам пабег за мячом па-за межы поля. І мы з вами глядзім за тым, як барысаўскі БАТЭ пачынае гульню пасля стандарта. І ведаеце, што цікава, Астраўца яшчэ не існавала, калі БАТЭ здабываў свае галоўныя перамогі ў Еўракубках, здабываў у тым ліку і тут на гарадскім. Астравец з'явіўся на мапе Беларусі менавіта як футбольны клуб у 2019 годзе у чэмпіянаце Гродзенскай вобласці, а ўжо ў 2020 Астравец прыняў удзел у чэмпіянаце Беларусі сярод каманд другой лігі. У 2021 Астравец гэтую самую другую лігу выйграў, і з сезона 2022 года, а то бок ужо другі год, Астравец праводзіць у першай лізе. У сваім дэбютным сезоне астраўчане занялі 5-е месца, зараз знаходзяцца ніжэй, але нават кіраўніцтва Астраўца тлумачыць гэта такім вось сіндромам другога сезона. Ёсць такое паняцце у, напрыклад, нацыянальнай хакейнай лізе, калі да каманды ці то да гульца прызвычваюцца супернікі, калі ведаюць, чаго чакаць. Плюс яшчэ на Астравец на пачатку сезона звалілася сапраўдная эпідэмія сур'ёзных пашкоджанняў. Але яшчэ адзін крызіс распачаўся літаральна недавно. Астравец ужо 5 матчаў не ведае густу перамог. Но барысаўскі БАТЭ, як мы казалі на пачатку гульні, з гэтага самага крызісу выйшаў. І вось яшчэ адна атака барысаўчан, Волкаў з мячом. Недакладная перадача, Ягор Сямёнаў мяч перахапляе, і парушэнне правілаў з боку астравецкіх, з боку барысаўскіх футбалістаў. Андрэй Чухлей атрымлівае па нагах. І мы з вами будзем глядзець за тым, як Астравец будзе выконваць свой стандарт. І можам зазначыць цікавае тактычнае рашэнне трэнерскага штаба астравецкай каманды на гэтую гульню. Намінальны вінгер Кірыл Ганчарык сёння дзейнічае на пазіцыі левага абаронцы. Алексей Белевич, які можа дзейнічаць ніжэй, сёння дзейнічае менавіта на пазіцыі вінгера. І вось такія перабудовы, па сутнасці, на кожным міліметры поля. Бачым у Астраўца той жа Дзяніс Хвастовіч зараз знаходзіўся на пазіцыі правага абаронцы, хаця номінальна ён дзейнічае на пазіцыі цэнтральнага паўабаронцы. І вось Астравец разгортвае сваю атаку, дзякуючы добрай перадачы Ганчарыка, не дабраўся да мяча Белевич. І мы з вами сочым ужо за наступам барысаўскага БАТЭ, які разгортваецца праз парушэнне правілаў супраць Александра Шасцюка. Владислав Есюкевич на вашых тэлескрынях, і мы з вами будем глядзець ужо за тым, як БАТЭ будзе сваю атаку разгортваць. 15-разовы чэмпіён Беларусі, 5-разовы уладальнік кубка, 8-разовы уладальнік суперкубка. Гэта ўсё барысаўскі БАТЭ. Апошнім разам БАТЭ выйграваў кубак у 2021 годзе. І вось сёння ідзе да таго, каб выйсці у веснавую стадыю і пазмагацца за тое, каб у 6-й раз узняць гэты самы трафей, другі па значнасці на Беларусі. І можам мы з вами сказаць, што калі сёння БАТЭ саступіць, гэтая параза стане для Барысава 31-й. А агульны баланс у Кубку Беларусі 95 перамог, 17 нічыіх, 30 паразаў. Пры гэтым розніца забітых прапушаных з улікам сённяшняга матча 322-115. Барысаўскі БАТЭ 11 раз гуляў у Кубку па-за межамі 90 хвілін, сканчваў супрацьстаянні у дададзены час, 6 перамог, 4 нічые, 1 параза. І
у серыях пасля матчавых пенальці, 3 перамогі і 2 паразы. Пра самую вялікую перамогу мы з вами казалі, гэта Міоры, 2023 год, стадыя 1/16 фінала. Ну а самы вялікі разгром барысаўскаму клубу кубку учыніла не мінская Дынама, не салігорскі Шахцёр, што цікава, а футбольны клуб Мінск у 2008 годзе. Вось такая статыстычная выкладка па барысаўскім клубе. Александр Гутар гэтым часам забірае мяч у рукі. У астраўца найвялікшае дасягненне гэта 1/8 фінала, вось якраз у якой астравец гуляе сёння. І Батэ разгортвае у ёй сваю атаку. Чарнаок аддае перадачу на Някрасава. Някрасаў. Свідзінскі прытрымаў мяч, аддаў на Чарнаока. Чарнаок. І ўсё ж такі Владзімір Лойка з мячом сустракаецца. У астраўца у кубку 6 перамог, 1 нічыя, 2 паразы, розніца мячоў 26-9, дададзены час 1 нічыя, у серыі пенальці 1 параза. Найвялікшая перамога у 2021 годзе была здабытая у матчы са Слонем Сіці. 11-0 тады быў зафіксаваны лік, блізка да Батэнда, дарэчы. А самая вялікая параза, дарэчы, што аб'ядноўвае абедзве каманды, яны абедзве найвялікшая параза ў кубку маюць ад футбольнага клуба Мінск. Астравец у 2020 годзе саступіў гаражанам з лікам 0-3. Вось такія статыстычныя выкладкі ўжо для прадстаўнікоў Гродзенскай вобласці. Пакуль што у нас з вами Батэ наперадзе 1-0. І Батэ зараз з мячом знаходзіцца. Бачароў. Валодае мячом капітан Батэ, дае перадачу наперад. Разгортваецца атака Барысава далёкім левым краем атакі. Можа быць зараз небяспечна падача ў штрафную. Свідзінскі, удар здалёк, гэта 2-0, гэта Мацвей Свідзінскі. Што робіць малады абаронца Батэ? Гэта галаса, гэта гол кубка, шаноўнае гаспадарства. Як зараз Мацвей Свідзінскі заражае сваю гармату. Просто гэта, я не ведаю, гэта прыгажосць, гэта ідэал, гэта нешта неверагоднае. Мацвей Свідзінскі робіць лік 2-0, і барысаўскі Батэ узмацняе свой перавес у гэтым матчы. Ну, шаноўнае гаспадарства, ведаеце, такое не бярэцца. Просто добры удар з добрай пазіцыі. І ведаеце, кажуць, што пра такія удары, што 10 раз праб'е, 1 раз патрапіць. І вось зараз у Мацвея Свідзінскага адбыўся гэты самы 1 раз. 2-0 на карысць барысаўскай каманды. Глядзім далей за супрацьстаяннем. Мацвей Свідзінскі сёння, безумоўна, галоўны герой вечара для Барысава. 1+1 у нашым з вами матчы робіць малады абаронца. Ну а паглядзім, чым будзе адказваць астравец. Ёсць у складзе прадстаўнікоў Гродзенскай вобласці і Чухлей, ёсць і Герман, ёсць на лаўцы запасных і Дмітрый Лебедзеў. І як многія заўзятары ў каментарах могуць адзначыць, 2-0 гэта толькі пачатак. Асабліва многія заўзятары, якія сочаць за мінскім Дынама ў кантынентальнай хакейнай лізе, могуць зазначыць, што 2-0 гэта не лік. Ці то заўзятары, якія у перадапошнім годзе глядзелі за лігачэмпіёнскімі подзвігамі мадрыдскага Рэала. Але барысаўскі Батэ пакуль што вельмі спакойна на класе вядзе гульню супраць астравца, двойчы забілі і, па сутнасці, не даюць суперніку нават шанса стварыць. Па сутнасці, Александр Гутар не так часта уступаў у гульню, і мы з вами глядзім далей за атакай Барысава, якую пачынае Александр Гутар. Зноў жа Свідзінскі. Атрымлівае мяч Мацвей пасля мурку з партнёрам.
І ведаеце, нават з нашай каментатарскай пазіцыі можам мы зазначыць, што фан-сектар астраўца адчуваць лепш, нягледзячы на тое, што знаходзяцца сінія дзюбы, так называецца астравецкі фанацкі сектар на далёкай трыбуне барысаўскага стадыёна гарадскі, але іх нават адсюль чуваць, магчыма нават з астраўца адчуваць падтрымку сваіх. І вось Мацвей Свідзінскі зноў жа у атацы, падача ў штрафную і невядома нават на што Алексей Білевіч зараз кранаецца гэтага мяча, нават не Білевіч, нават Белашевіч там быў, 47-й нумар астраўца, і зарабляе вуглавы Мацвей Свідзінскі для сваёй каманды. Будзем мы глядзець за тым, як скарыстацца гэтым стандартам барысаўскі Батэ. Няма на поле Дзяніса Лапціва, але ёсць тыя, хто могуць галавой згуляць, акрамя 55-го нумара. Ну а Лапціва мы з вамі чакаем у другім тайме, яго выхаду на замену. Але пакуль Владзімір Лойка будзе мяч уводзіць у гульню. Нягледзячы на тое, як скончыцца гэты матч, для астраўца кубак можна будзе занесці ў актыў, бо каманда ўпершыню ў сваёй гісторыі дайшла да 1/8 фінала, по 1/16 у дэрбі перамагла сваіх самаргонскіх суседзяў. Ну і ў прынцыпе кубак гэта такая вось аддушына для астравецкіх футбалістаў, бо ў чэмпіянаце справы ідуць не тое каб добра, нягледзячы на тое, што захаваў астравец месца ў першай лізе. Ўжо вядома, што Асіповіч адправіцца на дывізіён ніжэй, але ўсё ж такі не той вынік чакалі ў астраўцы, асабліва пасля вельмі ўпэўненага апошняга сезона. Ну а кубак гэта сапраўды тое, дзе астравец мог адгуляцца, дайшоў да 1/8, атрымаў супернікі барысаўскі Батэ. І гэта, ведаеце, калі маленькія клубы з Іспаніі атрымліваюць у супернікі мадрыдскі Рэал ці Барселону і сапраўды святкуюць гэтае лёсаванне, бо будзе статусны супернік, можна будзе паглядзець свой узровень на узроўні іх, з'ездзіць на добры выезд, ці супернік прыедзе да цябе ў горад. І, дарэчы, на жаль, што гэты матч адбываецца менавіта ў Барысаве, менавіта тут, на гарадскім стадыёне, не ў Астраўцы, бо у Гродзенскай вобласці сапраўды было б свята футбола, людзі б коламі стаялі вакол стадыёна, магчыма, нават і вакол горада, хто яго ведае. І там сапраўды вялікае свята было па Астраўцы, але вялікая колькасць заўзятараў з Гродзенскай вобласці сёння прыехала на матч такім вось арганізаваным чынам, фан-сектарам. Бачна іх зялёна-белыя сцягі, бачна іх зялёна-белыя шалікі, і чутна добра нават з нашай каментатарскай пазіцыі. Владзімір Лойка рыхтуецца увесці гэты мяч у гульню. І мы з вами будзем глядзець за тым, што будзе далей адбывацца на футбольным полі. Ідзе добрая перадача наперад. І астравец можа зараз атрымаць свой шанец. Білевіч з мячом. Білевіч спрабуе на дрыблінгу перагуляць суперніка, але не атрымліваецца зараз у Аляксея гэтага зрабіць. Адказная контратака Батэ. Мацвей Свідзінскі паскараецца з мячом. Да. Цэнтру поля, недакладная перадача ўжо ад астраўца. І будзем далей глядзець за гэтай атакай. Дарэчы, можам мы з вами зазначыць, што сёння Мацвей Свідзінскі забівае дэбютны гол за барысаўскі Батэ, з чым мы Мацвея і віншуем. Яшчэ адна атака Батэ. Кірыл Чарнаок яе разгортавае, аддае перадачу поперак поля. Астравец добра гуляе на перахопе, не дазваляючы суперніку адразу атаку разгарнуць. Працягваецца атака Батэ другім тэмпам. Перахоп ад астраўца. Чухлей з мячом. Чухлей паскараецца, дае перадачу. Яцкевіч за гэты мяч не чапляецца. Магчыма, напрошваецца ў перапынку выхад Дмітрыя Купнеўскага, ці то нават Мацвея Каліновскага, але будзем глядзець за тым, што
будзе адбывацца прыкладна праз 10 хвілін. Пакуль што Батэ у нас цісне на вароты Астраўца. Добрая перадача наперад, ад якой адбіваюцца абаронцы астравецкай каманды. Пайшла разгортвацца контратака. Можа быць, зараз створыцца небяспечны момант каля ворот і Александра Гутара, але Астравец на сваё поле мячом валодае. Ясюкевич. Наперад перадача. Чухлей. Чухлей не самую дакладную перадачу аддаваў ужо. Лежачы на газоне. Падстрэлаў. Чарнаок. Чарнаока зноў жа блакуюць апаненты. Астравец адбіваецца ад гэтай атакі, прычым адбіваецца вельмі якасна з перадачай у бок Яцкевіча, і парушэнне правілаў фіксуе Вадзім Лянкоўскі з боку барысаўскай каманды. І вось які фінт ад Кірыла Чарнаока мы пабачылі. Дзякуй калегам за вельмі прыгожы паўтор. Ясюкевіч. Пайшла перадача на Ганчарыка. Ганчарык. Зноў Ясюкевич. І Кірыл Чарнавок. На ваших телескрынях. Ну а мы з вами далей сочым за спробамі Астраўца разгарнуць сваю атаку. Пайшла перадача наперад. У цэнтры поля мяч знаходзіцца. І перахоп ад Батэ. Дмітрый Падстрэл адпрацоўвае абароне. Дае перадачу бліжэй да зоны атакі. Зноў жа Падстрэлу з мячом. Падстрэлу падскараецца па левым фланзе і утыкаецца ў суперніка. Гэта атака сканчваецца аутам на карысць Батэ. Шырыф Жимо пачынае гульню з броўкі, і мы з вами будем глядзець далей за тым, як Мікіта Некрасаў да перадачу зноў жа на Шырыфа Жимо. Зноў Некрасаў. Ніжэй гуляе. Нечаяў. І ўсе футбалісты Батэ на палове поля Астраўца. Можа быць, гэта чрывата контр выпадамі ад супернікаў. І ведаеце, колькі гульняў гляжу за барысаўскім Батэ, нават не магу успомніць, калі клуб Кірыла Альшэўскага гуляў настолькі смела. Нават Александр Гутар ледзь не да цэнтральнага кола выходзіць. Са сваіх варот удар Батэ, і гэта 3-0. Гэта разгром, шаноўнае гаспадарства. Кірыл Чарнаок забівае свой мяч. Вось так смеласць Батэ дае вынікі у гэтым матчы. Гэта 3-0, і гэта Кірыл Чарнаок. Сапраўды велізарная розніца ў класе сёння. У нас з вами гуляе Владзімір Лойка. Сумны стаіць каля сваіх варот. Паглядзім за паўторам гэтага моманта. Добрая перадача у бок Чарнаока. Прастрэльна атрымалася, і Кірылу нічога не заставалася, як перавесці мяч у вароты Астраўца. Жимо гэтую перадачу аддаваў, і бліжэйшы кут у Владзіміра Лойкі варот прабівае Кірыл Чарнавок. 3-0 на карысць Батэ. Па выніках 38 хвілін гульні. Але мы з вами далей сочым за футболом. Батэ мяч перахоплівае. Удар па варотах блакуецца, і яшчэ одна атака барысаўскага калектыва. Бачарова дае перадачу на Жимо. Жимо прастрэл. Цяпер ужо блакуецца. Не даходзіць мяч да Мікіты Некрасава. І будем мы далей сачыць за атакай. Хацелася б сказаць Астраўца, але Александр Гутар з мячом сустрэўся, разгарнуў наступ сваёй каманды. Волкаў гуляе на Жимо. Жимо таксама вельмі добры матч праводзіць. Галявая перадача адзначыўся. Чарнавок. І не даходзіць Кірыл да ударнай пазіцыі. Астравец разгортвае сваю контратаку. Яцкевіч паскараецца супраць яго Даніла Нечаю. Яцкевіч супраць Нечаева. Нечаю ўсё ж такі выйграе гэтую дуэль. І мы з вами глядзім за тым, як Александр Мартынаў атрымлівае мяч. Аддае яго на партнёра. І ужо барысаўскі Батэ будзе разгортваць сваю атаку. Бачароў. Адгуляюся з Нечаевым. Зноў Бачароў.
Жимо. Свідінський. Подстрелов. Свідінський. Пайшов Матвей наперед. Недокладная передача. Герман уключается у борьбу за мяч. Гэтую борьбу, здавалася б, выйграе, але Шэрыф Жимо. З мячом сустракаецца, гуляе на Бачарова. Бачаров. Далей гуляе на партнёра. Цяпер уже Сергей Волков з мячом. Пасля перадачы ад Матвея Свідінскага. Свідінскі зноў. Зноў Бачаров. Свідінскі. І вось так катае зараз мяч барысаўскі Батэ па палове поля суперніка. Нечаяў. Бачаров зноў Нечаяў. Свідінскі. Нечаяў. Пайшла перадача на Александра Гутара. Гутар з мячом гуляе на Мартынова. Нечаяў. Ганчарык. Ганчарык паскараецца. Супраць яго Дмітрый Подстрелаў. І гэта аут на карысць барысаўскага Батэ. Дмітрый Подстрелаў. Хутка пачынае гульню, але Вадзім Лянкоўскі паказвае, што з іншай кропкі трэба пачынаць. Гульню пасля гэтага аута Матвей Свідінскі робіць гэта у другі раз. І барысаўскі Батэ разгортвае свой наступ. Свідінскі. Супраць яго Ягор Сямёнаў. Сямёнаў ледзь не перахапляе мяч у Свідінскага. Гутар. Пайшла перадача у бок Мартынова. Мартынов паскараецца. І ведаеце, па такім ключы сённяшняга матча чакаю я з'яўлення нават не Дениса Лаптева, а хутчэй Вадзіма Кісялёва. У такім матчы менавіта трэба даваць шанец лідару дубля. І вось удар па воротах яшчэ адзін ад барысаўскага Батэ, але Владзімир Лойка робіць сейф. І ведаеце, нават нягледзячы на 3 прапушаных гола, Владзімир Лойка сёння сапраўды добры матч праводзіць. Неаднаразова ён ратаваў каманду. І, в прынцыпе, вось толькі ў трэцім мячы, магчыма, ёсць нейкая віна галкіпера, бо у бліжэйшы кут быў гэты гол забіты. Ну, а першыя два, асабліва гол Матвея Свідінскага, гэта сапраўды космас. Бачаров. Пацягнуў мяч наперад, праз лінію добра згуляў, адрэзаўшы ўсю паўабарону Астраўца, і гучыць свісток Вадзіма Лянкоўскага. Лайнсмен фіксуе становішча па-за гульнёй. Трэба астравецкім футбалістам і трэнерам вельмі сур'ёзна пахутарыць у перапынку, бо ёсць праблемы. Здавалася б, самай вопытнай лініі каманды ў паўабароне. Як нож праз масла барысаўскі Батэ праходзіць праз цэнтр поля Астраўца. І раз за разам стварае небяспечныя моманты. Астравец сваю атаку разгортвае. Падача у штрафную ішла, але рыкашэтам ад футбаліста Батэ пайшоў мяч па-за межы поля. Гэта вуглавы на карысць прадстаўнікоў Гродзенскай вобласці. 45-я хвіліна у нас распачынаецца. Шэрыф Жимо на вашых экранах. Менавіта ад яго рыкашэтам мяч пайшоў па-за межы поля. Ледзь не апошні шанец Астраўца выправіць сітуацыю у першым тайме. Сямёнаў пайшоў падаваць. Ёсць там Ясюкевіч, які можа галавой згуляць. Ёсць той жа Білевіч. Пайшла падача. Удар ад Білевіча. Гутар цягне. Гэта Александр Гутар. Што ж ты будзеш рабіць супраць галкіпера такога класа? Але Алексею Білевічу залік за спробу. Яшчэ адзін вуглавы ад Астраўца. Ну і да абароны Батэ таксама ёсць велізарнае пытанне ў гэтым моманце. Матвей Свідінскі не даляцеў да мяча. Ну а хто кантраляваў Білевіча? Зноў жа Астравец на падборы. Удар! І гэта 3-1. Гэта футбольны клуб Астравец. Яны ўсё ж такі забіваюць барысаўскаму Батэ. Магчымы аўтагол там будзе. Чакаем паўтору, але Батэ прапускае ад Астраўца напрыканцы першага тайма. Радасць фанатаў каманды з Гродзенскай вобласці. Агучваюць, што Кірыл Ганчарык забівае мяч. Дакладна, Ганчарык прабіваў і рыкашэтам ад кагосьці з абаронцаў Батэ пайшоў мяч у вароты. Глядзім паўтор з іншай камеры. Удар ад Ганчарыка і таксама
небачны нам рыкашэт. Сканчваецца на гэтым падзея першага тайма. 3-1 на карысць барысаўскага БАТЭ. І мы з вами адпраўляемся на перапынак. Адпачнем 15 хвілін. Адпачнуць футболісты.
На гарадскі стадыён у Барысаве, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку другога тайма матча 1/8 фінала Кубку Беларусі паміж футбольным клубам БАТЭ Барысаў і футбольным клубам Астравец. Пасля першай паловы сустрэчы быў зафіксаваны лік 3-1. Бачыце вы паўторы галоў на сваіх тэлескрынях.
Першы з перадачы Матвея Свідзінскага забіў Александр Шастюк, потым сам Матвей ударам здалёк дадаў. Трэці мяч быў забіты з перадачы Шэрыфа Жыму, адзначыўся Кірыл Чарнаок ударам у бліжэйшы кут ворот. Вось бачыце вы прыгажэйшы удар Матвея Свідзінскага. І на самым прыканцы першага тайма Астравец здолеў адзін мяч адгуляць. Кірыл Ганчарык, дзякуючы рыкашэту ад суперніка, пасля удару з вуглавога забіў мяч у вароты Александра Гутара. Вяртаецца барысаўскі батэ на поле, вяртаецца і Астравец. Пра нешта размаўляюць Яцкевіч і Чухлей вельмі актыўна. І, дарэчы, пачыналі мы казаць пра тое, што ёсць перакрыжаванні паміж футбалістамі, ёсць перакрыжаванні кар'ер, лёсаў. І трэба зазначыць, што ёсць яшчэ гульцы, для якіх батэ не чужы клуб, менавіта ў складзе Астраўца. Той жа Уладзіслаў Яцкевіч калісьці гуляў за дублюючы склад барысаўскага батэ, бацька Кірыла Ганчарыка. У свае часы таксама паспеў пагуляць у Барысаве. Вось бачыце вы гол 8-га нумара Астраўца, які, магчыма, перапішуць на кагосьці з абаронцаў барысаўскай каманды. І таксама трэба зазначыць, што першую палову сезона ў Астраўцы правёў галкіпер Уладзіслаў Ігнаціў, які зараз знаходзіцца ў арэндзе ў Гомлі. Правы на яго належаць менавіта барысаўскаму клубу. Сочым мы далей за другім таймам. Яцкевіч рыхтуецца увесці мяч у гульню. Ну а мы з вами хуценька паразмаўляем пра склады, бо яны і не змяняліся пасля першай паловы сустрэчы. І пачнем мы з барысаўскага батэ. Пакуль што Астравец разгортвае сваю першую атаку. Менавіта госці бяруць ініцыятыву ў свае рукі пасля перапынку. І паглядзім мы за тым, што яны здолеюць выцягнуць. Перахапляе мяч барысаўскі батэ. Ну а мы з вами пераходзім да складаў каманд. Батэ, галкіпер Александр Гутар, нумар 30, лінія абароны 14, Шэрыф Жымо, 4, Александр Мартынаў. Спыняецца у нас гульня, і рэферы Вадзім Ленкоўскі упершыню ў гэтым матчы дастае жоўтую картку са сваёй кішэні. Ягор Шашко гэтую самую жоўтую атрымлівае. Александр Мартынаў, цэнтральны абаронца, нумар 4, разам з ім у цэнтры Даніла Нечаев, нумар 17, і іншы флангавы абаронца з правага краю Матвей Свідзінскі, нумар 98. Цэнтр поля 15, капітан каманды Валерый Бачароў, 24 Сергей Волкаў, 28 Кірыл Чарнаок і тройка у атацы, 7 Мікіта Некрасаў, 23 Дмітрый Падстрэлаў і 13 Александр Шастюк. Галоўны трэнер каманды Кірыл Петрович Альшэўскі. Ну а мы з вами ў першую чаргу у складзе батэ чакаем выхаду на поле Вадзіма Кісялёва, лепшага бамбардзіра чэмпіянату дублёраў. Другі матч запар у заяўцы барысаўскай каманды ён знаходзіцца. Сёння ёсць і малады Алесь Сахончык, футбаліст 2006 года нараджэння. Ну і адразу пяройдзем да складу Астраўца. Галкіпер Уладзімір Лойка, нумар 35. Абарона Кірыл Ганчарык, 8. 11 Уладзіслаў Ясюкевіч, 47. Уладзіслаў Білашевіч, 88. Дмітрый Герман. У паўабароне ім дапамагаюць 20 Андрей Чухлей, капітан каманды, 10 Ягор Сямёнаў, 9 Денис Хвастович і тройка у атацы Алексей Білевіч, 62 Уладзіслаў Яцкевіч, 11. І перамясцілі мы ў атаку Ягора Шашко, нумар 4. Пара нападаючых сёння у Астраўца. Ягор Шашко, 4 паўабаронца. Галоўны трэнер каманды па пратаколе Юрый Крот. Па факце у Астраўцы такі трэнерскі тандем Юрыя Карата і Сергея Карата. Таму мы сказалі такую цікавостку. Юрый Крот у нас атрымаўся. Юрый Каратай галоўны па пратаколе, Сергей Крот старэйшы, але у клубе у нас з вами трэнерскі тандем.
Галоўны рэферы Вадим Лянковскі, горад Мінск, яго асістэнты Андрей Філіпович, Мінск, Сергей Никоненко, Заслаўя. Чацвёрты рэферы Вячаслав Шарамет, Смалявіч, інспектор Владимир Кузьмін, Мінск, дэлегат матчу Ігор Цаплюк, Мінск. Усе афіцыйныя асобы прадстаўленыя, можам далей. А сачыць за футболам нічога у нас не будзе ад яго. Адцягваць і Батэ будзе падаваць вуглавы. Першы ў гэтым тайме ідзе падача на далёкую стойку, не далятае да мяча хтось з барысаўскіх футбалістаў, і Владимир Лойка будзе рыхтаваць удар ад варот. Мацвей Свідзінскі актыўна сябе праяўляе на гэтым стандарце, як і ва ўсім сённяшнім матчы. 1+1 у маладога флангавага абаронцы барысаўскай каманды. Ну а мы з вами хуценька прабяжымся па лаўках запасных, анансуючы магчымыя замены. Белашевіч сустракаецца з мячом на фланзе, дзе страхуе Дмітрая Германа. Герман мяч атрымлівае, Белашевіч змяняецца з Германом пазіцыямі. І Батэ мяч перахапляе, недакладная перадача ў бок Жымо, зноў жа Белашевіч. Белашевіч аддае перадачу на Хвастовіча. Хвастовіч далей гуляе поперак поля. І недакладная далейшая перадача. Але дзякуючы рыкашэту ад гульца барысаўскай каманды Астравец зарабляе права на аут. 3-1 пасля першай паловы сустрэчы. І пры гэтым мы не можам сказаць, што Астравец настолькі быў горшы за суперніка. У прынцыпе, моманты былі і у каманды Сергея Каратая, Юрыя Каратая, але Батэ больш адказна падышоў да рэалізацыі. Плюс Александр Гутар у адным з эпізодаў падцягнуў сур'ёзна барысаўскую каманду. Таму, калі сачыць менавіта па момантах, менавіта па магчыма, можна так сказаць, чаканым галам, то сёння у нас такая вось у першай палове сустрэчы гульня на 2-2. Але 3-1, бо барысаў ўсё ж такі класам вышэйшыя, моманты свае рэалізаваць умее лепш. І Астравец яшчэ у нас застаецца ў гульні, дарэчы, -2 на тайм. І, ў прынцыпе, Астравец, асабліва у другой палове тайма, нам прадэманстраваў, што можа гуляць актыўна, можа гуляць яскрава. Можа ствараць моманты і забіваць. Глядзім далей за атакай Астраўца. Добра разгортваецца наступ каманды з Гродзенскай вобласці. І ідзе у нас перадача ніжэй на цэнтральнага абаронцу, дзе знаходзіцца зараз Ягор Шашко, дарэчы. Апусціўся ён ніжэй у зону цэнтральных абаронцаў. Вось Астравец мае момант, але Шэрыф Жымо адпрацоўвае ў абароне вельмі якасна. Дарэчы, некаторыя платформы ўжо перапісалі гол на аўтагол Александра Мартынова, але па стадыёне аб'яўлялі, што менавіта Кірыл Ганчарык адзначыўся забітым мячом, але факт ёсць факт. Астравец свой мяч у першым тайме здолеў забіць. Прычым здолеў забіць так, што даказаў Батэ, што гэты самы першы тайм цягнецца 45 хвілін, не 44-30, не 44-50, а менавіта 45. І Батэ за сваю страту канцэнтрацыі быў жорстка супернікам пакараны. Вось яшчэ адзін момант можа быць у Страўца, але удар ад варот усё ж такі Александр Мартынаў здолеў апошнім крананнем мяча рыкашэт ад суперніка зарабіць, і будзе у нас з вами менавіта удар ад варот. Распачаў Батэ, прычым распачаў так даволі смела. І 53-я хвіліна на Барысаў-арэне. Хвіліна імя Анатолія Анатольевича Капскага, заснавальніка клуба, і ўся арэна устае. І у нас з вами пачынае хлопаць у ладкі. Ну а Астравец у гэтую хвіліну разгортвае сваю атаку. Перахоп ад Батэ. Дарэчы, успамінаю я першую 53-ю хвіліну у гісторыі барысаўскага Батэ, калі Станіслаў Драгун забіў вароты мінскага Дынама. Такі вось прыгажэйшы мяч нават на трэнерскай лаўцы барысаўскай каманды. Ідуць апладысменты, канешне ж, у першую чаргу ад Кірыла Пятровіча Альшэўскага, бо для яго гэта была цяжкая сямейная страта. Усё ж такі
цяжка страціць дзядзьку. І вось момант у Батэ. Шасцюк не чапляецца за мяч. Лойка забірае ў рукі. І падыходзіць да сканчэння. 53 хвіліна на гарадскім. Як заўсёды, заўзятары і трэнерскі штаб Батэ аддаюць даніну памяці заснавальніку клуба, галоўнаму кавалю усіх перамог, галоўнаму чалавеку, які перажываў ва ўсе часы за барысаўскі Батэ. І вось якраз Батэ ў сваёй атацы падачу штрафной. Астравец выбівае мяч па-за межы штрафной. Бачароў. І Астравец ужо разгортвае свой контрнаступ. Свідзінскі. Пайшла перадача ў фланг ад Матвея. І пакуль што у нас Батэ мячом усё ж таки больш валодае. Але Астравец спрабуе ў сваёй контратакі выходзіць. Жимо. Пайшла перадача ніжэй на Мартынова. Мартынаў. Някрасаў. Някрасаў ніжэй гуляе. Бліжэй да цэнтру на Сергея Волкова. Волкаў наперад перадача. Паскараецца Кірыл Чарнавок, але не праходзіць абаронцу супернікаў, які падкат зараз ад абаронца Астраўца. Разгортваецца контрнаступ каманды з Гродзенскай вобласці. І зараз не атрымалася ва Владзіслава Яцкевіча згуляць у стылі Гарэта Бейла. Жоўтая картка для Валерыя Бачарова. Вельмі жорстка той гуляе супраць свайго апанента. Ягор Сямёнаў знаходзіцца ў нас па-за межамі поля. І кульгаючы вяртаецца на газон. Валерый Бачароў атрымлівае папярэджанне. І, ведаеце, за такі момант можна было б нават і прамую чырвоную атрымаць, але калі б Бачароў ці шипамі пачаў гуляць у галінастоп суперніку, ці нешта яшчэ такое рабіць, але ўсё ж таки хоць і парушаў правілы Бачароў, але не для таго, каб нанесці пашкоджанне суперніку. І вось момант у Астраўца можа зараз быць. Разгортваецца наступ левым флангам атакі. Але да падачы у штрафную справа не даходзіць. Батэ мяч перахапляе. Добрая перадача. Перахоп ад Астраўца і аут на карысць. Нават не аут. Там штрафны. Парушэнне правілаў было з боку гульцоў астравецкай каманды. І мы з вами далей глядзім за тым, як Батэ разгортвае свой выхад з абароны. Астравец усё больш актыўна пачынае прэсінгаваць суперніка. Лойка сустрэнецца з мячом галкіпер астравецкай каманды. Пайшла перадача на Шашко. Шашко адгуляўся зноў Владзімірам Лойкам. Зноў Шашко атрымаў перадачу ад галкіпера. І, ў прынцыпе, Батэ не так актыўна, як Астравец уключаецца ў прэсінг. Шашко мае велізарную прастору, дае перадачу на Ісюкевіча. Ісюкевіч далей па фланзе гуляе. Сустракаецца з мячом Кірыл Ганчарык. Зноў на Ісюкевіча гуляе. Пайшоў закід на супрацьлеглы фланг. Там Дмітрый Герман. Адзін з людзей, для каго матч супраць Батэ гэта сапраўды прынцыповая гісторыя. Бо Дмітрый Герман сваім пачаткам футбольнай кар'еры звязаны з мінскім Дынама. Рыхтуецца атака Батэ. Рыхтуецца атака Астраўца. Вбачаюся Батэ. Адбіваецца ў гэтай атацы, рыхтуе сваю, але Ягор Шашко не дазваляе Александру Шасцюку з гэтым мячом сустрэцца. Разгортваецца цяпер ужо наступ гасцей. Астравец у атацы. Сямёнаў. Добрая перадача. Але справа да удару не даходзіць. Будзе удар ад варот Александра Гутара. Владзіслав Яцкевіч не паспявае ўсё ж такі прабіць пад прэсінгам абаронцы суперніка. Але спроба залічаная. Пачынаюць барысаўчане зноў жа спакойна ад сваіх варот. Магчыма, нават занадта спакойна. Рыхтуецца першая замена, дарэчы, у складзе Батэ. Пакуль што я здалёк не бачу,
хто з футбалістаў барысаўскай каманды з'явіцца на поле. І адбываецца у нас гэтая самая замена. Алесь Сахончык, футбаліст 2006 года нараджэння, мяняе Кірыла Чарнаока. Замена па пазіцыі, па абаронцы. І вось Алесь Сахончык у нас у другі раз выходзіць на поле у складзе асноўнага складу футбольнага клуба «Батэ». Сахончык з'явіўся на газоне. Паглядзім за тым, як себе праявіць гэты малады паўабаронца. Пакуль што Шэрыф Жымо паскараецца па фланзе. Перадача ў бок Некрасава. Некрасаў з мячом не сустракаецца, дзякуючы добрай гульні абаронцаў Астраўца. Владимир Лойка дае перадачу наперад на Владислава Ясюкевіча. Ясюкевіч. Шашко. Потягнуў наперад мяч Ягора, даў перадачу на Белашевіча. Белашевіч, зноў Шашко. Пайшоў перавод на Ясюкевіча. І разгортваецца наступ Астраўца пад прэсінгам футбалістаў «Батэ». Але Астравец працягвае мячом валодаць, ляжыць на газоне Андрэй Чухлей. Гучыць свісток Гучыць свісток рэферы Вадзіма Лянкоўскага. Чухлей сам уздымецца на ногі і нешта там яму кажа Кірыл Ганчарык. Збівае Чухлея з ног Алесь Сахончык, дарэчы. Такое вось першае дзеянне ў пасіў для маладога паўабаронцы барысаўскага «Батэ». «Батэ» ў сваёй атацы. Сахончык закідам на Шасцюка спрабаваў згуляць, але Владимир Лойка нібыта ў стылі Мануэля Нойера, нібыта ў стылі Андре Онаны гуляе зараз на выхадзе і адбіваецца у гэтай атацы Астравец. Працягваюць астраўчане мячом валодаць. Жымо. Батэ мяч перахапіў. Волкаў паляцеў наперад. Супраць яго Чухлей дастаткова жорстка гуляе ў спіну. І замена ў складзе Астраўца. Замест Алексея Белевіча Дмітрый Лебедзеў выходзіць на футбольнае поле. Адзін з самых вопытных футбалістаў у складзе Астраўца. Выхаванец салігорскага «Шахцёра». Сапраўдная жывая легенда ўжо неіснуючага футбольнага клуба «Гарадзея». Дмітрый Лебедзеў, майстар штрафных удараў, майстар стандартаў. І з'яўляецца Лебедзеў на газоне гарадскога стадыёна ў Барысаве. Алексей Белевіч меў добры момант для таго, каб адкрыць лік галам Астраўца ў першым тайме, але Александр Гутар тады пацягнуў гэты мяч. І вось «Батэ» мае момант, удар па варотах, але занадта высока ідзе над перакладзенай мяч. Владимир Лойка будзе пачынаць прас. Кароткі пас, прас фланг абароны. Разгортваецца наступ Астраўца недакладна. Перахоп ад барысаўчан гэтага мяча. Барысаўскі «Батэ» праз Мартынова гуляе. Мартынаў памыляецца зараз пры валоданні мячом, і Астравец атрымлівае права на аут. Мы з вами паглядзім паўтор моманту з ударам па варотах Астраўца, але занадта высока прабіваюць футбалісты «Батэ». Пакуль што Астравец знаходзіцца каля мяжоў штрафной. Удар па варотах блакуецца. Лебедзеў захоўвае мяч для сваёй каманды. Хвастовіч гуляе далей у фланг. І, дарэчы, Дзяніса Хвастовіча можна высветліць па бруднай футболцы. Ужо паспеў ён у першым тайме яшчэ паляжаць на газоне і далучыць да сваёй белай цішоткі элемент такога вось чорнага колеру. Ну а пакуль «Батэ» разгортвае сваю контратаку, велізарныя пайшлі
з'являцца з зоны. Шасцюк мяч атрымлівае на фланзе. Пабег Сахончык на пазіцыю цэнтральнага нападаючага. Шасцюк. Перадачу ў бок Сахончыка не праходзіць. Астравец працягвае выходзіць. Спрабаваць з абароны. Добра, гэта атрымліваецца справа. І пайшла перадача наперад. Добрая скидка ад Германа самому сабе. Але ўсё ж таки паспявае Даніла Нячаю да гэтага мяча. Бачароў. Нячаев гуляе ніжэй на Александра Гутара. Гутар, і хто б мог падумаць пры ліку 3-0, што так цяжка будзе барысаўскаму батэ ў другой палове сустрэчы, што Астравец даставіць праблем 15-кратнаму чэмпіёну Беларусі. Добрая перадача ў бок Някрасава. Някрасаў сам пайшоў у дрыблінгу супраць суперніка і не здолеў пракінуць. І вынас мяча па-за межы поля ад футбалістаў Астраўца туды да мясцовых хлопчыкаў. Ну а у нас з вами Сергей Волков мячом валодае. Жимо. Шэрыф Жимо пацягнуў мяч, даў перадачу зноў жа на Волкова. Волков спрабаваў разрэз гуляць наперад, але ні Жимо, ні Шасцюк на гэтую перадачу не адклікнуліся. Владзімир Лойка валодае гэтым мячом. Глядзім мы за спробай Шасцюка прастрэліць у штрафную бок Сахончыка, але там абаронцы Астраўца добра згулялі на перарванні гэтай перадачы. Лебедзяў. І на пазіцыі апорнага паўабаронцы зараз нават цэнтральнага абаронцы дзейнічае Дмітрый Лебедзяў. Усюды будзе працаваць, каб быць полезным для каманды. Дмітрый Лебедзяў. Пайшла разгортвацца атака Астраўца. Перахапілі мяч барысаўскія футбалісты. І Шэрыф Жимо зараз з мячом. 65-я хвіліна у нас з вами ідзе. 3-1 на карысць барысаўскага батэ. Жимо мяч атрымаў. Спрабуй на дрыблінгу прыбраць Дмітрыя Лебедзева, але тут столькі вопыта. Ведаеце, што магчыма нават ніхто з абаронцаў, типа абаронцаў вышэйшага дывізіёна не пройдзе 1-1 на дрыблінгу гэтага магутнага футбаліста. Дмітрый Лебедзеў зараз, дарэчы, з мячом. Усталёвае яго на пазіцыю для стандарта. Зноў жа супраць Чухле парушаюць правілы. Цікава было б паглядзець статыстычную выкладку, наколькі часта на гульцах той ці іншай каманды парушаюць правілы менавіта па персаналях. Ведаю, што няма яе у нас у эфіры ясна, але цікава было б яе пабачыць. Шашко. Лебедзяў. Лебедзяў валодае мячом на пазіцыі цэнтральнага абаронцы. Змяшчаецца ў цэнтр поля. Дае перадачу на Есюкевіча. Пайшоў недакладны пас ад Есюкевіча наперад. Сахончык. Недакладная перадача. Зноў жа гуляе Астравец на перахопе. Разгортваецца наступ зялёна-белых. І няма вось гэтай апошняй перадачы ў складзе Астраўца. Добрая скидка ў фланг. Трэба ўжо падаваць мяч у штрафную. Але перацягнулі зноў жа футбалісты ў белых цішотках. Разгортваецца контрнаступ батэ. Недакладная перадача ад Алеся Сахончыка. Сахончык спрабуе ўжо такім вось дыспетчарам батэ працаваць у гэтым матчы. Добры падыход маладога футбаліста, але пакуль што не атрымліваецца ў яго дакладны адсотак перадач. Недакладна зараз і закід Астраўца быў выкананы, прычым што знаходзіўся нападаючы астравецкай каманды у становішчы па-за гульнёй. І мы з вами будзем глядзець за тым, як Александр Гутар рыхтуецца увесці мяч у гульню. Распачалі барысаўскія футбалісты. Гульню пасля стандарта. Зноў жа Гутар з мячом. І будзем глядзець за тым, як батэ разгортвае сваю атаку. Шэрыф Жимо. Жимо далей на Някрасава. Някрасаў у барацьбе з супернікам. І не атрымліваецца у Някрасава зноў жа прайсці па левым фланзе атакі. Владзіслаў Белашевіч вельмі плотна гуляе па сваім суперніку.
Добра перадача Нячаева. І Барисаўскі Батэ мае зараз шанец на атаку. Бачароў. Гуляе на Някрасова. Някрасова адкрыты Жымо. Зноў Бачароў. Сахончык. Скидка на Жымо. Падача, удар па варотах. І не трапляе ў створ. Александр Шастюк. Ведаеце, калі б гулялі мы у амерыканскі футбол, то Александр Шастюк зараз бы адзначыўся голам, але ўсё ж такі у нас еўрапейскі так званы ў Амерыцы сокер. Владимир Лойка пачынае праз Владислава Ясюкевича. Шашко. Лойка. Зноў Ясюкевич. Зноў Лойка. Зноў Шашко. Зноў Ясюкевич. Пайшла перадача наперад. І такі вертыкальны футбол мы бачым ад Астраўца. Батэ разгортвае сваю контратаку. Прастрэл у штрафную. Перарываецца ён намаганнямі Ягора Шашко. Калі не памыляюся, Владимир Лойка мяч у рукі забірае. Моцны вынас наперад ад галкіпера. Чапляецца за яго футбаліст астравецкай каманды. Добрая перадача ніжэй. І Барысаўскі Батэ вымушаны зараз адбівацца ад гэтай контратакі. Лебедзеў перавод на супрацьлеглы край поля. Недакладны прыём, але Астравец працягвае мячом валодаць. І вось толькі зараз Батэ гэты мяч перахапляе. Дмітрый Пасрэл адпрацаваў момант. У Алеся Сахончыка зараз футбалісты Астравца мяч забралі. Разгортваецца атака прадстаўнікоў Гродзенскай вобласці. Пайшла перадача наперад. Яцкевіч. Яцкевіч, скидка ніжэй. Адклікаецца партнёр Белашевич. І не праходзіць зараз Уладзіслаў Шэрыфа Жымо. Жымо паскараецца па фланзе. Жымо пабег наперад. Дмітрый Лебедзеў супраць яго на гэтым краі. Уладзіслаў Белашевич спрабуе дагнаць эпізод. Волкаў. Сахончык. Але Сахончык з мячом. І ці будзе гол другога маладога футбаліста барысаўскай каманды. Але ўсё ж такі Сахончык дае перадачу у фланг. Працягвае Батэ такія вось узоры з павуціння будаваць вакол штрафной Астраўца. Сканчваецца гэта перахопам ад астравецкай каманды. Недакладная перадача ўсё ж такі перарывае гэтую контратаку. Двойная замена ў складзе Батэ. Замест Мікіты Некрасова Вадзім Кісялёў, лепшы бамбардзір чэмпіянату Беларусі сярод дублюючых складаў. Футбаліст 2005 года нараджэння. Яшчэ адзін малады актыў Кірыла Альшэўскага. І з'явіцца на поле Віктор Сотнікаў. Памяняе ён Шэрыфа Жымо. І Батэ пачынае гэтымі заменамі ўсё больш рабіць стаўку на маладосць. 71-я хвіліна. У нас з вами з'яўляецца Вадзім Кісялёў і Віктор Сотнікаў. Складана ў Сотнікава складаецца кар'ера ў барысаўскім клубе. Паспеў ён з'ездзіць у аренду, але вярнуўся ў Барысаў і зараз б'ецца за месца у асноўным складзе. І калі, як не зараз, даказваць Кірылу Альшэўскаму свае магчымасці. Перахапіў мяч Астравец. Разгортваецца атака, але Дмітрый Лебедзеў зараз змагаецца не толькі з супернікам, але і з полем. Лебедзеў выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі. І зараз Батэ разгортвае сваю атаку. Вадзім Кісялёў перахапіў мяч у Дмітрыя Лебедзева. Аддаў перадачу на Алеся Сахончыка. Сахончык гуляе ніжэй на Сергея Волкова. Открываецца Кісялёў. Кісялёў мяч атрымлівае. Скидка на Волкова. Але Сергей гэтую ідэю не прачытаў. Глядзім далей за спробамі атак абедзвюх каманд. Добрая перадача ад Дмітрая Лебедзева. Цяпер Дмітрию Герману засталося толькі паспець, але тут свежы Сотнікаў на фланзе. Гутар адгуляўся за Нячаевым. Нячаев. Пайшоў закід на супрацьлеглы фланг. Сотнікаў з мячом сустрэўся. Сотнікаў пацягнуў яго наперад. Вадзім Кісялёў адкрыты. Адкрыты і Сергей Волков. Кісялёў мяч атрымлівае. Кісялёў аддае на Волкова. Волков гуляе на Сотнікава. Сотнікаў. Кісялёў.
Пайшла перадача. Зноў на Сотнікова, зноў Кісялёў. Зноў Сотнікаў. Пакінулі без мяча пакуль што футбаліста аўстраўца барысаўчане. Бачароў. Наперад гуляе Волкаў. Шасцюк атрымаў перадачу зараз і Алесь Сахончык. Удар ад Шасцюка блакуецца. Астравец адбіваецца ад гэтага намагання. Барысаўскі клуб на падборы. Сотнікаў перахапілі. Здавалася б, у яго мяч футбаліста Астравца. Дзякуючы намаганням Дмітрія Германа. Але ўсё ж такі Віктор Сотнікаў зноў жа з мячом. Працягваем сачыць за атакай барысаўскага БАТЭ. Матвей Свідзінскі. Аддае перадачу наперад. Тут Шасцюк. Сахончык зноў. Пайшоў перавод у бок Вадзіма Кісялёва. Кісялёў можа і сам прабіць, але аддае перадачу. Шасцюк. Скидка на маладога нападаючага. Кісялёў далей гуляе на Сергея Волкова. Добрая перадача ў бок Кісялёва. Сотнікова падключае Вадзім. Зноў атрымлівае мяч. Цяпер падключае ўжо і Александра Мартынова. Мартынаў на Бачарова. Бачароў далей гуляе на Нечаева. І такое пачуццё, што БАТЭ пачынае гуляць на утрыманне ліку. Чаго рабіць дакладна нельга. Застаецца яшчэ 15 хвілін асноўнага часу. Сахончык не здолеў прайсці некалькіх апанентаў. Лебедзеў мяч атрымаў. Лебедзеў. І Дмітрий Лебедзеў ўсё ж такі захоўвае сабе валоданне. Аддае перадачу ніжэй на абаронцу. Астравец разгортвае сваю контратаку. Можа быць зараз небяспечна. Даходзіць Астравец да зоны цэнтральнага кола. Пайшла перадача ў бок Владзіслава Білашевіча. Білашевіч. Герман. І пайшоў закід наперад у бок Владзіслава Яцкевіча, былога футбаліста школы БАТЭ. Пагуляў нават за дубль. Яцкевіч і зараз не атрымаўся ў яго выйсці на рандеву з Александром Гутарам. І мы з вами сочым ужо за спробай барысаўскага БАТЭ. Выйсці з абароны зноў Гутар з мячом. Гутар. Мартынаў. Сотнікаў. Сотнікаў пацягнуў мяч наперад. Але пакуль што Дмітрий Лебедзеў перакрывае большасць варыянтаў для Сотнікава. Сотнікаў сам пайшоў супраць яго Білашевіч. Білашевіч не здолеў перагуляць. Кісялёў. Супраць яго зноў жа Білашевіч. Вось цяпер ужо Владзіслав выходзіць пераможцам з дуэлі. І парушэнне правілаў з боку Віктора Сотнікава. Ляжыць на газоне Дмітрий Лебедзеў. Паглядзім паўтор эпізода. Добрая перадача ад Білашевіча у бок Лебедзева. І шчасце для Сотнікава, што гэта яго першае парушэнне, бо калі б быў другі ці трэці момант, Вадзім Лянкоўскі дакладна прадэманстраваў барысаўскаму футбалісту жоўтую, як яго цішотка, картку. Глядзім далей за атакай Астравца. Спробай выйсці з абароны, як мінімум. Добрая перадача ад Білашевіча у бок Сямёнова. Сямёнаў супраць Мартынова. Дарэчы, Мартынов вельмі высока ўздымаецца у гэтай другой палове сустрэчы. Рыхтуецца яшчэ адна замена ў складзе БАТЭ. Гісмоза АІСДБ з'явіцца на футбольным полі. І мы з вами глядзім за тым, як барысаўская каманда разгортвае сваю атаку. Волкаў дэманструе Вадзіму Кісялёву, куды трэба змяшчацца. Пры гэтым наступе Волкаў адкрываецца Сотнікаў, атрымлівае перадачу. Сотнікаў гуляе на Бачарова. Бачаров можа і сам прабіць. Спроба перадачы не праходзіць, і Астравец разгортвае сваю атаку ў адказ. Недакладная скідка ад Дмітрия Германа. Зноў жа БАТЭ з мячом на палове поля суперніка. Сотнікаў. Сотнікаў аддае перадачу на Бачарова. Бачаров. Волкаў. Добры захід па задуме, але добра гуляюць і абаронца Астравца. Лойка выносіць мяч у зону цэнтральнага кола. Барысаўскія абаронцы за мяч зачапіліся, але на падборы Астравец. Можна разгарнуць контратаку. Пайшла перадача. І такое пачуццё, што газон барысаўскага гарадскога нават спыняе хуткасць мяча. Ужо ўсё ж такі лістапад месяц. І Астравец не вельмі прызвычайны ўсё ж такі гуляць на натуральных газонах, бо каманда на сваім домашнім стадыёне мае газон штучны. І, ў прынцыпе,
штучны газон гэта тыповая гісторыя для каманд першай лігі. Таму часцяком складана даецца і пераход з першай у вышэйшую. І вось мы далей глядзім за тым, як Астравец разгортвае сваю контратаку. Добрая перадача ад Сямёнова у бок Есюкевіча. Есюкевіч далей у фланг гуляе. 79-я хвіліна у нас з вами ідзе. 3-1 на карысць барысаўскага БАТЭ. І зараз, калі Астравец здолее ўсё ж такі як мінімум один гол забіць, то гэтая гульня не проста запаліцца новымі фарбамі, але запаліцца дакладна полымем. І будзе гарэць да сканчэння гэтай самай гульні. БАТЭ пакуль што без мяча дзеяння прытрымліваецца. І вось зараз перахаплівае мяч барысаўская каманда. Сотнікаў гуляе на Мартынова. Мартынаў адгуляецца з Волкавым. Волкаў далей перадачу. Валодае мячом Матвей Свідзінскі. І мы з вами далей сочым за падзеямі нашага матча. СДБ рыхтуецца выйсці на замену. Яшчэ адна замена рыхтуецца і у Астраўца. Нагадаем, Дмітрый Купнеўскі, Ярослав Кастусёў, Матвей Каліновскі і Гаранцыпаў на лаўцы у Астраўца з палявых футбалістаў. Перахапілі мяч футбалісты зялёна-белых у сваёй штрафной. І зараз важна не дапусціць вуглавога. Не самы дакладны вынас. БАТЭ на мячы. У БАТЭ на лаўцы застаюцца з палявых Руслан Хадаркевіч, Дзяніс Лапцеў, Артём Канцавы, Дмітрый Антилеўскі. Адпаведна, у каманд ёсць і запасныя галкіперы Вячаслав Дергачоў, Вячаслав Камінскі. Вось такая таксама цікавостка. Галкіперы цёзкі сёння на лаўках запасных. І мы з вами глядзім за тым, як БАТЭ разгортвае сваю атаку. Пайшоў закід у бок Кісялёва. Кісялёў скідка. Гэтую скидку перахапляе супернік. Зноў жа Кісялёў з мячом. Падача. Сахончык. І не прабівае Алесь па варотах. Перахапляюць яго мяч. Астравец разгортвае контратаку. І парушэнне правілаў, якое дазваляе зрабіць замену і замест Сергея Волкова за Гісмо СДБ. І ў складзе Астраўца з'явіцца Дмітрый Купнеўскі. Хутчэй за ўсё памяняе ён Уладзіслава Яцкевіча. Асноўны цэнтральны форвард Астраўца выходзіць зараз на футбольнае поле. У гэтым сезоне у Дмітрыя Купнеўскага 18 матчаў праведзена, 7 забітых мячоў. Ну а мяняе Дмітрый Купнеўскі ўсё ж такі не Яцкевіча. Ідзе у нас іншая замена. Андрэй Чухлей, капітан каманды, пойдзе адпачываць. Закід у бок варот Александра Гутара. І будзем глядзець мы за дзеяннямі Астраўца з парай нападаючых Купнеўскі-Яцкевіч. Цікавае рашэнне. Бачым мы Кірыла Пятровича Альшэўскага. Вельмі сур'ёзны твар у трэнера барысаўскага БАТЭ, нягледзячы на блізкую перамогу. Лебедзеў. Добрая перадача наперад. Зноў жа Лебедзеў. Белашевіч. Пайшоў закід у бок Яцкевіча. І як зараз ледь не памыляецца абарона БАТЭ, але Александр Гутар забірае мяч у рукі. Цяпер ужо БАТЭ адказвае сваёй атакай. Будзем глядзець мы за тым, што будзе адбывацца. І адбываецца аут на карысць Астраўца. Бачым мы Сергея Крата на вялікім плане. Яшчэ адна замена. Матвей Каліновскі выходзіць на поле замест Уладзіслава Яцкевіча. І цяпер ужо Каліновскі-Купнеўскі. Будзе пара нападачых. Матвей Каліновскі малады выхаванец мінскага Дынама, знаходзіцца па арэнда пагадненні ў Астраўцы. Вельмі яскрава ён уварваўся у першую лігу. Далее, пасля гэтага флёр яскравасці ўсё ж такі спаў. І вось Астравец разгортвае сваю атаку. Пайшоў добры закід, але абарона БАТЭ ўсё ж такі надзейна дзейнічае. Працягвае Астравец дзейнічаць на палове поля суперніка. Добрая перадача.
Скидка! Не доходит мяч до Дмитрия Германа, и гэта вуглавы. Вуглавы на карысць Астраўца. Як зараз Астравец мог стварыць небяспеку каля варот Александра Гутара. Далей мы з вами сочым за падзеямі. Яшчэ не ўсё скончана для барысаўскага Батэ у абароне пры гэтым эпізодзе. Цяпер уже стандарт вуглавы будзе сапраўды небяспечна, і ведаеце, у перапынку злавіў сябе на думцы, што з 3 вуглавых у першым тайме Астравец мог і 3 галы выцягнуць. Быў там удар Ясюкевіча, не вельмі моцна была спроба ад Білевіча, якую адбіў Александр Гутар. Быў гол Кірыла Ганчарыка, і зараз вось Александр Гутар кулаком гуляе, выносіць мяч, працягвае Астравец гэтым мячом валодаць і ўсё больш прыціскаць больш імянітага суперніка да варот. Герман прастрэл, і не праходзіць гэтая спроба. Барысаўскі Батэ будзе спрабаваць выходзіць з абароны. Далёкая перадача. Владзімир Лойка на мячы першы. Аддае перадачу галкіпер Дмітрый Лебедзеў, які цяпер дзейнічае з капітанскай павязкай. Пераводзіць мяч на супрацьлеглы фланг. Працягвае Астравец, разгортваць атаку. Можа быць зараз перспектыўны небяспечны удар па варотах. Александр Гутар! Александр Гутар ратуе барысаўскі Батэ. Як зараз блізкі быў Астравец да забітага гола. Працягваем глядзець. Разгортваецца наступ ўжо барысаўскай каманды. СДБ дае перадачу на Кісялёва. Кісялёў, СДБ. Ніжэй гуляе на Алеся Сахончык. Алесь Сахончык у цэнтры з мячом сустракаецца. Адгуляўся з Бачаром. Бачаров далёка адпускае мяч. Астравец перахапляе. Астравец у сваёй контратацы. Батэ перахапляе зноў жа мяч СДБ. Бачаров. Праз Свідзінскага гуляе. Матвей ужо дзейнічае у цэнтры поля. І ледзь не пасадзілі на шпагат зараз Алеся Сахончыка. Ну а Астравец можа разгарнуць сваю яшчэ адну контратаку. Хаця і вялікая колькасць футбалістаў барысаўскага Батэ ў прэсінгу. Лойка з мячом. Аддае на Білашевіча. Білашевіч. Супраць яго Кісялёў. Лойка змяшчаецца пад перадачу. Лойка яе атрымлівае. Владзімир Лойка моцна наперад гуляе. І Ягор Сямёнаў ледзь не прайшоў Александра Мартынова. Але гэта ўсё ж такі ледзь. Каліноўскі гуляе праз Германа. Недакладная перадача, але застаецца мяч у Астраўца. Ясюкевіч праз фланг гуляе. Пайшоў закід у бок Дмітрия Купневскага. Купневскі на фланзе. Працягваем мы сачыць за тым, як Астравец валодае мячом. Літаральна 5 хвілін застаецца да сканчэння асноўнага часу. Плюс яшчэ некалькі хвілін дадасць Вадзім Лянкоўскі. І Батэ зараз у сваёй контратацы можа взяць усе пытанні, але становішча па-за гульнёй фіксуе лайнсмен. Усё ж такі так, усё ж такі Александр Шастюк. Забег за спіны абаронцам. Сергей Крот вельмі актыўна працуе на броўцы. Кірыл Альшэўскі знаходзіцца на лаўцы запасных. Пайшоў закід ад Дмітрия Лебедзева. Зноў жа велізарная прастора на фланзе. Удар па варотах ад Германа блакуецца. Астравец на падборы. Парушэнне правілаў супраць Дмітрия Германа мы з вами побачылі. І Кірыл Петрович Альшэўскі уздымаецца на ногі, каб нешта выказаць сваім футбалістам, і хутка вяртаецца на лаўку запасных. Мае момант Астравец. 87-я хвіліна. І сапраўды жорстка супраць свайго апанента гуляе Дмітрый Падстрэлаў. Незадаволены ён рашэннем арбітра. Пачынаецца ўжо нават 88-й. Александр Гутар на вашых тэлескрынях. Падача! І вуглавы будзе на карысць Астраўца. Яшчэ адзін момант для каманды Сергея Крота. Ёсць магчымасць забіць другі вароты Батэ. І сапраўды гарачая канцоўка, калі зараз адбудзецца ўзяцце варот. Нас з вами чакае барысаўскі Батэ. Такое пачуццё, што ўжо паверыў у перамогу, ўжо паверыў у кубкавую вясну, але Астравец так проста не здаецца. Пайшла падача на бліжэйшую стойку. Адбіваецца Батэ, але Сахончык паскараецца. Сахончык супраць
апанента. Прайграе ўсё ж таки барацьбу. Прайграе Матвею Каліноўскаму, што цікава. Два маладых футбалісты вось так сышліся, прычым нападаючы сістэмы мінскага Дынама, які зараз гуляе за Астравец, выйграе у паўабаронцы Батэ абарончую дуэль. Вось такі універсал. Матвей Каліноўскі, але Батэ знаходзіцца ў сваёй атацы. Батэ знаходзіцца каля штрафной Астраўца і можа пры добрым сходзе абставінаў і закрываць гульню. Сотнікаў атрымлівае мяч. Віктор Сотнікаў на фланзе. Сідзібэ открываецца пад перадачу. Сідзібэ яе атрымлівае. Сідзібэ спрабуе Івуарыц знайсці добрую кропку для падачы. Падачу выконвае. Бачароў падбірае мяч. Бачароў аддае перадачу на Сотнікава. Сотнікаў яшчэ адзін закід у штрафную, але цяпер ўжо Владзімир Лойка вельмі ўпэўнена гуляе. Пачынаецца самы нервовы час, пачынаецца канцоўка і рыхтуецца замена ў складзе Астраўца. Яшчэ адна, што нам прадэманстравалі нашыя відэааператары. Ну а мы з вами будзем глядзець за атакай астравецкай каманды. Пайшоў перавод у бок Ягора Сямёнава. Сямёнаў у зоне цэнтральнага кола зараз мяч знаходзіцца. Летні ўвесь Астравец на палове поля супернікаў. І вось адзначалі мы напрыканцы першага тайма смеласць барысаўскага Батэ. Цяпер мы адзначаем ужо смеласць іх супернікаў. Не праходзіць перадача. І Вадзім Кісялёў спрабуе разгарнуць контрвыпад, разгарнуць адказ сваёй каманды. Але Сахончык мяч атрымлівае. Сахончык атрымлівае па нагах ззаду. Гэта жоўтая картка для Дмітрыя Лебедзева. Лебедзеў нават не спрачаецца з гэтай карткай. У нас з вами рыхтуецца яшчэ адна замена ў складзе Астраўца. Застаюцца у нас Ярослав Кастусёў і Ігор Анцыпаў на лаўцы запасных. Два футбаліста абарончага плану. Кастусёў флангавы, Анцыпаў цэнтральны. І ўсё ж таки Ярослав у нас з'явіцца на футбольным полі. Ну а пакуль Батэ мае шанец на стандарт напрыканцы асноўнага часу. 3 хвіліны будзе дададзена. Ну а Батэ будзе выконваць стандарт. Рыхтуецца у нас з вами замена ў наступнай паўзе. Кісялёў пакуль што атрымлівае мяч на фланзе. Захоўвае яго ў гульні, але зараз праз рыкашэт ад Дзяніса Хвастовіча ідзе мяч па-за межы поля. Нават не праз Хвастовіча. Кісялёў апошнім крануўся мяча, бо Владзімир Лойка пачынаў ад сваіх варот. Астравец разгортвае контратаку. Батэ адбіваецца. Батэ мае шанец. І сочым за гэтай атакай. Пайшла перадача ў штрафную. Сахончык. Удар па варотах. Лойка, што ж ты будзеш рабіць? Владзімир Лойка ратуе Астравец зараз. Проста якая гульня галкіпера. Замена ў складзе Астраўца. Кірыл Ганчарык саступае месца Ярославу Кастусёву. І Владзімир Лойка так адбіў мяч, што патрапіў яшчэ ў суперніка, ад якога пайшоў мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Астравец спрабуе цяпер ужо так вертыкальна разгарнуць сваю атаку. Лебедзеў пацягнуў мяч наперад, аддаў перадачу. Каліноўскі паскараецца, атрымлівае мяч. Каліноўскі. І не здолеў Матвей Каліноўскі разгарнуць. Усё ж таки наступ. Белашевіч. Трэба рыхтаваць падачу. З ножа Белашевіч. Ідзе спроба падачы недакладная. Блакуецца супернікам. Сідзібэ. Недакладная перадача. Лебедзеў першы на мячы. Лебедзеў удар па варотах, які блакуецца. І Астравец сапраўдную навалу зараз на вароты барысаўскага Батэ ладзіць. Што такое мы назіраем, шаноўнае спадарства? Контратака Батэ. Александр Шасцюк з мячом. Открываецца пад яго Вадзім Кісялёў. Таксама спераду Алесь Сахончык. Ідзе перадача ў фланг. Але не даходзіць справа да ўдару. Астравец разгортвае ці не апошнюю сваю спробу наступа. Хвіліна застаецца у нас да сканчэння дададзенага часу. Ляжыць на газоне гулец Астраўца. Парушэнне правілаў. Кірыл Петрович Альшэўскі на вашых тэлескрынях. Кірыл Альшэўскі, Александр Лісоўскі, Владзімир Невінскі.
І барысаўскі БТ зараз будзе адбівацца ад стандарта. 30 секунд да сканчэння асноўнага часу. І хаця БТ перамагае ў сённяшнім матчы, але не можам мы не зазначыць Астравец, не можам мы не зазначыць гэтую каманду барацьбітаў. Недокладная передача, контратака БТ. Все ж таки скажем мы з вами, что класс БТ быў вышэйшы. Бачароў праходзіць некалькіх апанентаў. Бачароў не даходзіць усё ж таки справа да ўдару Валерія. І ведаеце, лепш яно дойдзе не зараз, а ў матчы ці з Косава, ці з Андорай у складзе зборнай, куды Валерыя Бачарова, калі не будзе пашкоджання ці чагосьці іншага, выклікае хутчэй за ўсё Карла Салас. А у нас з вами яшчэ одна атака Астравца. Ёсць яшчэ час, ёсць яшчэ магчымасць забіць другі ў вароты БТ, нягледзячы на тое, што велізарны гандыкап спачатку зрабілі сабе барысаўскія футбалісты, але Астравец б'ецца, але Астравец спрабуе недакладна. Скідка, удар па варотах, і Гутар цягне гэты мяч, дабіванне. Усё ж такі не залятае мяч у вароты, і паднятая рука Вадзіма Лянковскага. Александр Гутар будзе пачынаць ад сваіх варот. 3-1 перамога барысаўскага БТ. Жоўтая картка за ИСДБ. І мы з вами успамінаем падзеі сённяшняга матча. 4-я хвіліна. Александр Шастюк з перадачы Матвея Свідзінскага 1-0. 28-я Матвей Свідзінскі 2-0. 39-я хвіліна 3-0. Кирилл Чарнаок з перадачы Шерыфа Жимо. І на 45-й хвіліне Александр Мартынаў з перадачы, скажем так, Кирилла Ганчарыка забівае апошні мяч у нашай сустрэчы. 3-1 на карысць БТ. Ляжыць футбаліст Астравца у зоне цэнтральнага кола. Вадзім Лянковскі пра нешта гутарыць са сваімі асістэнтамі. І за ИСДБ вельмі жорстка гуляе супраць Ягора Шашко. Будзем глядзець мы за тым, якое рашэнне ўсё ж такі прыме арбітр. Дэманстраваў ён ИСДБ жоўтую. Уздымаюць на ногі Шашко. І ці дасць яшчэ некалькі секунд згуляць у гэтым матчы Лянковскі. Гутар адпраўляе мяч у зону цэнтральнага кола. І на гэтым усё. Барысаўскі БТ праходзіць у 1/4 фінала Кубка Беларусі, дзе складзе кампанію астатняй васьмёрцы. Гэта Мінская Дынама, Гродзенскі Нёман, Іслач, Салігорскі Шахцёр, футбольны клуб Віцебск, футбольны клуб Мінск і Жодзінскі Тарпеда Белас. Сустрэнемся мы з вами на кубкавых матчах ўжо ўвесну, а сёння барысаўскі БТ выходзіць далей. Астравец таксама добра біўся, але ўсё ж такі не хапіла класу. Дзякуй за тое, што паглядзелі нашу трансляцыю. Дзякуй, што былі з намі сёння на футболе. Працаваў для вас ваш каментатар Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам добрага вечара аўторка і добрага працоўнага тыдню. Кароткага, але ўсё ж такі прадуктыўнага. Сачыце за беларускім футболам, чытайце пра яго, слухайце і не пакідайце наш футбол адзіным. Сустрэнемся на матчах вышэйшай, першай і жаночай ліг у эфіры Яснае ТБ і сродку федэрацыі. Ну а цяпер скажу да пабачэння.